БСДП Ньюс у студии Игорь Борисов. Сегодня я выступаю в якости журналиста, и в гостях у нас Мячеслав Иванович Гриб, генеральный секретарь Белорусской социал-демократичной партии «Громада», генерал-лейтенант милиции, заслуженный юрист Республики Беларусь, старшиня Верховного Совета 12-го скликання. Добрый день, Мячеслав Иванович. Добрый день. Ну и одразу першее питання. Мячеслав Иванович, як атрымалось у вас собрать столько розных посадов цягам жыцця, наколькі гэта было складана, может быть, я чагосьці не назваў? Ну, я нават сам не ведаю, як гэта все атрымалася, але неяк гэта все атрымалася само по жыцці. Я скажу вам так сумленно, что я не планаваў мець гэтыя названні усіх аб'яднаць да аднаго і так далей. Але я імкнуўся працаваць на радзіму, сумленна працаваць, і так это ўсё атрымалася. Як быццам само самой, без якога-небудзь там вялікага плана. Ну і якой пасады вы ганарыцеся больш за ўсё? Ну, зразумела, я ганаруся больш за ўсё пасадай дэпутата Верховного Совета Республики Беларусь, старшынёй камісіі по нацыянальнай бяспецы, абароне і барацьбе са злачыннасцю. Ну і апошняе тоже старшынства у Верховным Совете. Ну, калі так казаць, то я унутрана не вельмі схілен да кіраўніцтва на таких вялікіх этих самых узроўнях. Мне гэта не вельмі падабаецца, і я, калі мяне абіралі, і калі мне прапанавалі гэтую пасаду, то я зразу не пагаджаўся там некалькі дзён, але абставіны так склаліся, што я пагадзіўся і працаваў так, як і мог. Але я больш упэўнены, што вы справілись больш, чым добра. Ну, я стараўся, конечно, хотя я быў дэпутатам, і справа мне была больш-менш вядомая, але на пасадзе старшыні працаваць это адказна і даволі складана, калі па-настоящему і сумленна працаваць. Мячеслав Иванович, што уяўляў сабой Верховны Совет 12-го склікання, што гэта былі за фракцыі, што гэта былі за плыні? Ну, Верховны Совет Республики Беларусь 12 склікання, гэта довольно быў складаны парламент, можна так сказаць. Но на 75, на 77% ён складаўся з сяброў камуністычнай партыі Советского Союза. Ну и, конечно, в этом Верховном Совете уже была и фракция, спочатку объединения, значит, БНФ, а потом уже и партии, як она стала. И она стала, як быццам, фракцией такой. Фракций, як быццам, их было и шмат заяв на створение фракций, але фактично яны якой-небудзь значной роли у Верховном Совете 12 склікання не адыгрывалі. Яны яшчэ знаходзіліся у якасці так становлення і не маглі заявіць пра сябе як фракцыі. Это уже Верховный Совет 13 склікання наступны, ён уже полностью оформіўся у фракцыі. І фракцыі былі, і яны вырашалі цэлы шэраг пытанняў, і узгаднялись і кіраўнікі Верховного Совета, і старшыні камісіі, все раз паміж імі, значит, узгаднялася. А ў 12-м скліканні гэта пакуль яшчэ не было. А ў 13-м скліканні тады якія былі плыні? Таксама будзе цікава для нашых гледачоў. У 13-м скліканні там таксама была плыня грамадзянскага дзеяння, якую узначаліў Станіслав Антонович Богданкевич. Былі сацыял-дэмакраты, да якіх я таксама належаў. Былі аграрыі, аграрная партія і старшыня аграрнай партіі Семён Шарэцкі быў старшынёй Верховного Совета. И была партия коммунистов на челе с Сергеем Ивановичем Калякиным. Это основные. И этой партии, они были все оформлены в фракции. И они имели уплыв на это все. И Верховный Совет 13 склікання, он уже працаваў на сталой основе. Калі депутаты Верховного Совета 12 склікання в основном своим
складзе працавалі на сваіх пасадах, хто на заводзе, хто на прадпрыемстве, хто ў установе, там старшыні калгасаў, дырэктара саўгасаў, старшыні райкомаў, старшыні выканкомаў, сакратары райкомаў і так далей, то яны прыязджалі на сесію, а сесіі зноў ехалі на сваю пасаду, і яны там працавалі. То уже депутаты Верховного Совета 13 скликания, они были все вызволены от працы, они все працавали на постоянной основе в Верховном Совете. У 12 скликании на постоянной основе працавали в основном старшине комиссии, их наместники и секретари. Ну, это было, сдается, где-то человек 80 из 350, які были обраны, 345, які были на той час обраны. Я думаю, буде таксама цікава ведаць адказ на пытанне, як вы сталі сацыял-дэмакратам? Калі вы далучылись до партыі і вот гісторыя ваша? Ну, до партии я долучился в 1996 году. Тады старшынёй партии был Николай Статкевич. Вот, и мы с ним сустрелись, переговорились, и на первом съезде меня запросили, я выступил заявой, что я хочу вступить в социал-демократичную их партию. Они меня приняли. Хочу сказать так само щиро, что мне пропоновали, узначалить эту партию, быть старшынёй партии, але я адмовіўся ад гэтага, сказаў, што я буду так працаваць там на іншых пасадах, і я не пагадзіўся быць старшынёй партыі. Ну, але з таго часу, з 1996 года, я з'яўляюся сябрам Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада». І фактычна з таго часу вы заўсёды на кіруючых пасадах? Ну, большую часть я был наместником старшыні партии, ну, сябрам ЦК, наместником старшыні партии, а потом, ну, меня, так сказать, обрали генеральным секретарем партии. Вот и зараз на этой посаде я и нахожусь. Калі праводзіць аналогіі, то якая прынцыповая розніца паміж партыяй, якая была тады у сярэдзіне 90-х і цяперашні стан? Ну, па-першае, умовы, у якіх працавала сацыял-дэмакратычная партыя, ну, як і другія апазіцыйныя партыі ў 90-м годзе і ў сённяшні дзень яны вельмі розныя. Гэта параўноўваць іх проста немагчыма. Тады магчыма было працаваць, і ніякіх пераследаў не было ў 90-м годзе. Гэта была рэгістрацыя была своечасовая. І занадта таких строгіх патрабаванняў з боку Міністэрства юстыцыі не было. Все рабілася вольна, і партый было шмат, не 15, их было, по-моему, где-то каля 50 партыяў было, а зараз 15, і гэта чуть выжываюць, уже больш за 20 гадоў. На сённяшні дзень ні адна партыя не рэгіструецца. Это таксама аб нечым гаворыць, што якіх умовах. Умовы былі разныя і падыходы былі разныя. Тады не было ніякіх пытанняў адносна офіса, его можна было зняць у звычайнай кватэры і так далей. А потым это все перамянілася, на жаль, значна ў горшы бок. Хочу вернуцца да пытання вашай працы ў парламенце. Вот, ці гатовы беларусы да парламентарызму? Потому что вот за апошнія 26 год, в прынцыпе, мы в цэлым наеліся прэзідэнцтва. Так, і вот на вашу думку, ці гатова грамадства адмовіцца ад гэтай пасады альбо знізіць яе статус? Я думаю, што сёння беларускае грамадства уже яскрава паказвае тое, што яны гатовы для парламентарызма, яны гатовы, каб сёння былі ўнесены адпаведныя змяненні у наше дзяржаўнае будаванне, каб наша дзяржава стала парламенцка-прэзідэнцкай. Ну, у нас зараз працуе грамадская камісія па распрацоўцы змяненняў і дапаўненняў у Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь на працягу 1,5 гады. І мы гэта пытанне абмяркоўвалі і галасавалі на паседжанні нашай камісіі. Была прапанова установіць у Канстытуцыі, замацаваць парламенцка-прэзідэнцкую рэспубліку. Ну, моцны парламент, а так прадстаўнічы прэзідэнт, ну, типа Германії, там, ну, можа, крыху Літвы, там, ну, вот таким чынам. І другая прапанова была
наогул зацвердзіць дзяржаўнае будаўніцтва чыста парламенцкай рэспублікі, наогул без прэзідэнта. Мы гэта пытанне абмяркоўвалі спакойна, ставілі на галасаванне. І хочу сказаць, што за тое, каб у нас усталяваць парламенцка-прэзідэнцкую рэспубліку, прагаласавала асноўная большасць сябраў камісіі. А за то, чтобы усталяваць чыста парламенцкую рэспубліку, толькі 2 чалавекі. І от у працяг тэмы адносна вось гэтай канстытуцыйнай камісіі, грамадскай канстытуцыйнай камісіі. Вот днямі была зроблена прэзентацыя напрацовак. Ці гэта фінальныя напрацоўкі, ці гэта яшчэ толькі прэзентацыя нейкага перыяду? Ну, гэта, я б сказаў, і не тое, ні другое, ні трэцяе. Гэта, як так дакладней сказаць, прамежковае абмеркаванне. То есть высвятленне накірункаў, як нам далей працаваць. То бок гэта яшчэ не фінал, гэта яшчэ не фінал. Вот сырая версія. Пасля гэтага пачнецца абмеркаванне ўжо канкрэтных распрацовак, канкрэтных раздзелаў, канкрэтных артыкулаў, канкрэтных частак этих артыкулов и статей этой Конституции. Это будет рабиться далее. Это, ну, может, до конца года там обещали они, что рабочая группа пачне разглядать там першы раздзел ці другі раздзел Конституцыі. Як гэта будзе, ну, паглядзім. То бок за аснову яшчэ нічога не прынята? За аснову яшчэ нічога не прынята, і там ідуць вялікія спрэчкі, якая павінна быць ці новы праект новай Конституцыі, ці змяненне і дапаўнення ў Конституцыю рэдакцыі 94 года. Есть і такія падыходы, і другія падыходы. Але я ім прапанаваў, трэба не звяртаць увагі, што будзе новая Конституцыя ці дапаўненне і змянення ў Конституцыю 94 года. Трэба рабіць напрацоўкі ў адпаведнасці з патрабаваннем всіх працэсуальных норм для праекта закона. А там паглядзім, што напрацуем, будзе бачна, што гэта будзе ці дапаўненне, ці новая Конституцыя. Пакуль гэта невядома, і гэта на сёння не мае вялікае значэння, таму што трэба працаваць. Вырашылі зрабіць рэвізію ўсёй Конституцыі, усёй. Ну і дадаць там цэлы шэраг раздзелаў, якія былі ў Конституцыі 94 года, не вельмі дакладна распрацаваны, там мясцовае кіраванне, самакіраванне, амбудсмен, там смяротнае пакаранне. Там, ну, шмат, і щоб было, шмат ёсць магчымасці і патрэбы, над чым трэба працаваць. Светлана Тихановская прызначыла вас адказным за распрацоўку Конституцыі. Што гэта было і наколькі гэта звязана з працай грамадскай камісіі? Ну, я не знаю, что это было. Я читал это в интернете, со мной это пытание. Никто не узгаднял, никаких заданий и доручений никто мне никаких не давал. А лишь наша комиссия есть наша комиссия, и я человек не вольный сам по себе, я старшиня комиссии. И я не могу так однозначно сказать, я приймаю это пропановать, я не приймаю. Это комиссия повинна наша вырашить. А комиссия, пакуль что заседания еще не было, ну, тут коронавирус, собраться складано, все працуют на волонтерских умовах, никаких сродков для этого у нас нема, хотя все праца идет открыто, голосно. Але тем не меньше, тому, я не знаю, у нас вся праца наша открыта. В интернете, ноутбуке, то самое, в интернете есть раздел Конституции. Все мы друкуем там. Каждый человек может открыть эту сторонку и почитать, что какие пропановы. Может оттуда взять, что хочет. Хочет Тихановский, хоть Лукашенко, коли ему нечто подобается. Для нас разницы нема. Але мы працуем уже больше за 1,5 года. Мы працуем до того, еще, коли з'явилася Тихановская. Я зразумеў. І такое пытанне. Чым прынцыповае адрозненне цяперашняга парламента, палаты прадстаўнікоў ад Верховнага Савета? Якія паўнамоцтвы зараз, можа быць, больш ёсць, можа быць, менш, просто для нашых
гледачоў гэта будзе цікава, на што можа ўплываць парламент зараз? Галоўным адрозненнем, я лічу, што ў Канстытуцыі рэдакцыі 1994 года было запісана, што Верховны Савет з'яўляецца адзіным вышэйшым заканадаўчым органам улады. А у гэтага парламента двухпалатнага уже гэтай запісы няма. І сегодня, калі разглядаць гэта пытанне так, то гэты парламент, што он вырашае, я не знаю. Ён штампуе і прынимае праекты законаў, якія у іх ён атрымлівае ад адміністрацыі прэзідэнта. Атрымаў, прагаласаваў і ўсё, атрымаў, прагаласаваў, ўсё. Ён не працуе самастойна. Мы працавалі самастойна, мы распрацоўвалі, мы 5000 законаў за 5 гадоў, значит, напрацавалі і прынялі. Час быў такі, трэба было хутка працаваць. А яны нічога не... Яны практычна там 1-2, можа, законы за свою кандэнцыю распрацуюць лёгкія, і ўсё, а можа, і ні аднаго. Это складана. Ну, зразумейте, у нас сёння вельмі складаная палітычная, эканамічная сітуацыя, так? І калі ў нас і быў бы настоящий парламент, то гэта было першым пытаннем, каб яны яго разглядзелі. Бачите, вже з августа, са жніўня, да, прошло 5 месяцаў. Парламента, ці ён есть, ці нема, гэтае пытанне яго не тычыцца. Пытанне тычыцца людзей. Людзі выходзяць, людзі дэманструюць, людзей затрымліваюць, людзей зб'юць, людзей катуюць. Спраў крымінальных не ўзбуждаюць. Для парламента ёсць пытанне? Пытанне да парламента ёсць, але парламент маўчыць. Парламент маўчыць, таму што ён не самастойны. Наколькі я ведаю, адзін з дэпутатаў зараз распрацоўвае праект закона аб агентах, замежных агентах. Вот, як вы лічыце, наколькі гэта актуальна? Ну, распрацоўваць можна ўсё. Я не лічу, што гэта сёння пытанне наогул такое неабходнае для сённяшняга дня. Сёння шэраг іншых пытаннях, якія павінны стаяць на павестцы дня парламента. Як жыць заўтра? Да. Як весці барацьбу з каранавірусам, з хваробай? У нас пытанняў шмат. Як выходзіць з эканамічнага крызіса? Нічога ж няма. Яны сядзяць і нешта там кавыряюцца, нешта працуюць, нешта збіраюцца. Яны жывуць самі па сабе, а выбаршчыкі, людзі жывуць самі па сабе. Так парламент, што ёсць, што яго няма. То, глядзіце, оказывается, што ў нас дзве палаты парламента. Ёсць ніжэйшая палата прадстаўнікоў і вышэйшая Савет Рэспубліка. Вот. І пытанне часам задаюць грамадзяне, а навошта нам дзве вось гэтыя палаты і чым займаецца Савет Рэспублікі? Я таксама думаў наконт гэтага пытання, таму што я лічу, што у нашых умовах, у нас унітарная дзяржава, нам дзве палаты в парламенце навогул не патрэбныя, ні да чога. У нас няма нейкіх там раздзяленняў тэрытарыяльных, нацыянальных і так далей, рэлігіёзных. Але ж яна існуе. Яна была створана па прапанове самого прэзідэнта на той час для таго, каб кантраляваць палату номер 1. Яна ж сама закону не распрацоўвае. Яна кантралюе тое і падпісвае, што прыняла першая палата. Але вы глядзіце, з 96-го года, сколько прошло часу, яна яшчэ ні адзін закон не адмяніла. І нічого сама не распрацавала. Ну, фактычна мы маем справу, што парламент у нас з'яўляецца такой шыльдай дэмакратыі для міжнароднай супольнасці, дэмакратычнай супольнасці, для таго, каб паказаць, што ў Беларусі ілюзія дэмакратыі. Для вонкавага ўжывання. Вот глядзіце, 5 фактычна месяцаў у нас ідуць пратэсты, 5 месяцаў маўчыць парламент, ніхто не ведае, што зараз рабіць. Можа, вы падкажаце, як беларусам вярнуцца ў прававое поле, і які гэта сцэнар можа быць спачатку выбары, ці ўсё ж такі новая канстытуцыя, што трэба рабіць, якая паслядоўнасць дзеянняў? Ну, я магу выказаць свае меркаванні, свае падыходы. Я меркую, што спачатку трэба зрабіць выбары. Трэба, калі будзе у нас, трэба абраць прэзідэнта на свабодных, вольных і сумленных выбарах,
потым трэба абраць парламент, а потым уже вносіць змены ці прымаць новую канстытуцыю. Інакш это все будзе немагчыма. Ну, глядзіце, атрымліваецца, што ёсць у нас яшчэ такі варыянт, які разглядаецца, ці то парламенцкія выбары першыя, ці то прэзідэнцкія. Вот вы лічыце, што ўсё ж такі прэзідэнцкія павінны быць, ці парламенцкія. Я падвяду да чаго гэта. Таму што у нас атрымалось пасля выбараў шмат розных палітычных плыняў, былых штабоў, аргкамітэтаў новых палітычных арганізацый. Значит, і ці не лічыце, што ёсць небяспека, калі, напрыклад, будзе абраны новы прэзідэнт з дэмакратычнага лагера, то што ён фактычна створыць такую палітычную манаполію таксама на будучыню. Ці не прасцей спачатку правесці парламенцкія выбары, каб быў структурированы электарат па ідэалагічных каштоўнасцях і каб далей разумелі, хто ёсць суб'ект, і потым, скажам, ужо каб дэмакраты маглі ствараць ужо рэальныя кааліцыі дзеля таго, каб удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. Ну, але тут цікавы падыход, але тут ёсць адно но. А хто ж, калі будзем праводзіць спачатку парламенцкія выбары, а хто ж тады будзе прэзідэнтам? Стары прэзідэнт, які займае гэтую пасаду? Пытанне слушнае. Калі ён будзе знаходзіцца ў ўладзе, то мы атрымаем той парламент такі ж сам, які ёсць у нас і сёння. Але ж тут таксама ёсць небяспека ў тым, што знянацку перамагчы не атрымалася. Так? Пасля, напрыклад, 9 жніўня ў hodзе вулічных пратэстаў, і ці не можа быць гэта такім кампрамісам у выпадку транзіту ўлады. Напрыклад, не адразу там прэзідэнцкі, а так вот паступова рухацца да таго, каб дайсці да таго, што будуць прызначаны ўрэшце рэшт выбары ў прэзідэнты, але пры ўмове, што Александр Лукашенко ў іх больш удзельнічаць не будзе. Ці можа быць гэта такім? Справа ў тым, што калі нават будзе ўмова, не будзе, мне здаецца так ці інакш, Александр Лукашенко наўрад ці будзе ўжо ўдзельнічаць у наступных выбарах, якія яны не былі б сёння, заўтра ці пасля 5 год. Але ж это все зразумела, будуць яго прадстаўнікі, будуць яго давереныя асобы, але ён сам не будзе ўдзельнічаць. Это зразумела. Тут цікава заключаецца ў тым, што сёння вся ўлада трымаецца на прэзідэнты. Сёння я ўжо казаў, што парламент ніякай моцы і ніякага ўплыву на сітуацыю ў краіне не аказвае. Як быццам яго і няма. І ў гэтай сітуацыі, калі вся ўлада належыць прэзідэнту, мы аб'явім зноў парламенцкія выбары, то мы абярем не тое, што патрэбна. Ён не утрымаецца, каб не ўмяшацца ў гэтыя выбары, потому што гэта яго прырода такая. Нікуды ад гэтага не дзенешся. І все-таки я прыхільнік, я кажу, гэта маё меркаванне. Это не значит, што яно абсалютна вернае і так далей. Маё суб'ектыўнае меркаванне, што спачатку трэба уход ад улады, абранне новага прэзідэнта, а потым парламент. Вот пры гэтым механізме Лукашенко сыходзе, хто часова кіруе краінай? І наколькі грамадства гатова прыняць вось гэтую кандыдатуру ў якасці пераходнага чалавека? Не выключана, што да ўлады можа прыйсці Святлана Ціхановская, якая ўдзельнічала ў выбарах, якая па шэрагу сведак і даных набрала вельмі шмат галасоў. Вот, напрыклад, некаторыя аналітыкі гавораць, што Святлана Ціхановская з'яўляецца абраным прэзідэнтам, але не ўступіўшым на сваю пасаду. То тады, на вашу думку, як можа выглядаць механізм уступлення яе ў пасаду прэзідэнта? І, як гэта можа быць? Звычайна, яна аб'явіць сябе, што яна там перамагла, аб'явят гэта, пацвердзяць тыя арганізацыі, якія займаліся назіраннем за выбарамі, пацвердзяць гэта, і яна можа прыняць уладу і аб'явіць новыя выбары, як яна і абяцала, на пераходны перыяд. А ці не лічыце вы, што ёсць небяспека ў гэтым транзіце, якая заключаецца ў тым, што няма юрыдычных доказаў на дадзеных
момант яе перамогі, бо усе знішчаны фактычна вось гэтыя доказы, якія б сведчылі пра тое, што Святлана Ціхановская перамагла. І па-другое, мы ж разумеем, што інстытут сацыялогіі ў Беларусі таксама знішчаны. І сказаць, што сацыялогія у нас працуе толькі праўладная, прадзяржаўная вось гэта сацыялогія, а тая сацыялогія, якая была зроблена, сацыялагічнае пытанне, якое было зроблена пасля выбарчай кампаніі у буйных гарадах і ў сталіцы, зроблена у межах даследавання палітолага і сацыолага Астапені. Ён гэта рабіў для Chatham House. Значит, яна выявіла, што Святлана Ціхановская набрала 52%, так? Але з тых рэспандэнтаў, якія удзельнічалі ў апытанні, каля 10% адмовіліся даць звесткі, што, в прынцыпе, сведчыць пра тое, што адназначна мусіў бы быць другі тур, так? Альбо яна была на мяжы сваёй перамогі. Вот як быць вот з гэтымі нюансамі? Ну, сказаць, што у нас ці у іх ёсць нейкія вельмі чыста юрыдычныя, бездакорныя, значит, падставы і меры по трансформации улады, это, я думаю, немагчыма на сённяшні дзень. Все гэта не адпрацавана, таму што гэтыя выпадкі, якія зараз склаліся ў нашай краіне, яны не прадугледжаны ні адным заканадаўствам, ні канстытуцыя, ні адным заканадаўствам. І здесь я разумею, што тут будзе імправізацыя з шэрагу пытанняў. І тады... Як сказаць цяжка сёння мне, я нават і не ведаю. І тады з кім размаўляць у гэтым пытанні транзіта ўлады? Так, з Лукашэнкай, з номенклатурай, з прэм'ер-міністрам, з кіраўніком палаты прадстаўнікоў? Просто што гэта можа быць за пул для перамоў? Ну, з боку гледжання Канстытуцыі, якая як быццам дзейнічае сёння, якая дзейнічае сёння пасля вызвалення пасады прэзідэнта ў Рэспублікі Беларусь, яго пасаду займае старшыня Савета Міністраў часова. І ён павінен арганізоўваць гэтыя пытанні. Гэта вы маеце на ўвазе прэм'ер-міністр? Да. Ну, у нас не прэм'ер, а все-таки, по-моему, старшыня Савета Міністраў, так называецца. Вот. І ён павінен вырашаць гэтае пытанне да абрання новага прэзідэнта. Калі ўжо браць па Канстытуцыі. А як там будзе, я не ведаю, таму што я гэтымі пытаннямі не займаюся. Вы ж это ведаеце. Адны палітэхнолагі прапануюць адны меры, другія прапануюць свае меры, але дакладна і юрыдычна гэта нідзе не прапісана. Прапісана па Канстытуцыі, калі, напрыклад, у нас Александр Григорьевич Лукашенко сыдзе з пасады, у тым ці інным выпадку, то яго месца часова павінен заняць старшыня Савета Міністраў. По Конституции 1994 года это был старшыня Верховного Совета. Але поскольку Верховного Совета няма, и яны уже внесли измены, хотя это тычыцца референдума 96 года, а референдум является нелегитимным, и он не признаны. И это таксама недокладное пытанне. У нас все пабудавана на недакладнасці, все перавернуто, нічога не выконваецца, нічога, як быццам ніякіх законаў тут у этой краіне і няма. Вот глядзіце, ну, умоўна, скажем, становіцца кіраўніком пасля Лукашэнкі Галоўчынка. Да. Так, і мы ведаем, што ён прадстаўнік, выхадзец з камітэта дзяржбяспекі. Мы ведаем, што шмат вось гэтых праваахоўнікаў з гэтай структуры, са спецслужбаў, яны зараз знаходзяцца на шэрагу ключавых пасадаў. Да, в адміністрацыі. І от ці магчыма дамаўляцца з чалавекам, які, ну, далей па гэтай іерархічнай лесвіцы, які таксама прадстаўляе камітэт дзяржбяспекі, так, і які, в прынцыпе, з'яўляецца магутная арганізацыя, якая малаверагодна, што зацікаўлена ў сыходзе Александра Лукашэнкі. Я дакладна зараз не памятаю, але там ёсць абмежаванне на працягу якога тэрміну ён павінен аб'явіць новыя выбары прэзідэнцкія. Мне здаецца, 3 месяцы пасля ўступлення ў сваю пасаду ён павінен аб'явіць новыя прэзідэнцкія выбары. Інакш гэта будзе проста захоп улады. А іначе гэта будзе захоп улады. А там ужо каго абяруць, таго абяруць. Там будзе бачна, галоўна, што
выборы были забеспечены свободные, демократичные и сумленные. Но что тычыцца супрацоўнікаў і так далей, ну, так, у іх сёння адны установкі, але там сярод многіх супрацоўнікаў есть вельмі адукаваныя і патрыятычныя людзі, і накіраваны на патрыятызм і на захаванне суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Я не сумняваюся ў гэтым. І хто такі Галоўчынка, як ён будзе сябе паводзіць, на жаль, я з ім асабіста не знаёмы, не магу нічога сказаць пра яго. Ну, і мы падыходзім фактычна да канца нашай перадачы і хацеў, бадай, апошняе пытанне. Калі мы пераможам? Ці ёсць у беларусаў шанец на тое, што мы вернемся да дэмакратыі, мы вернемся да парламентарызму, мы вернемся ў еўрапейскую сям'ю народаў, скажам, і будзем жыць нармальна? Ну, я мяркую так, па сваіх асабістых назіраннях, па сваёй упэўненасці, што гэта адбудзецца. Гэта несумненна адбудзецца. Вся хада, ўсё развіццё гэтых падзей, якія адбываюцца сёння, учора і пазаўчора, яны аб гэтым сведчаць, што ўсё, гэтая ўлада, гэты рэжым, ён вычарпаў свае магчымасці ўтрымацца ў ўладзе, і сёння, заўтра ці паслязаўтра ён здасць сваю ўладу. Калі гэта будзе, ну, ніхто сказаць гэтага не можа. Гэта можа быць вельмі хутка, а можа быць крыху пазней, але гэта будзе адназначна. Мы ж ужо пагадзіліся з тым, што Александр Григорьевич Лукашенко не будзе больш прэзідэнтам. Ну, колькі ён тут будзе, паўгода, год, ці это ніхто не ведае, а можа нават і 5 гадоў, 4 ўжо застанецца, 4,5. Вот. Але гэта будзе. Гэта будзе, абавязкова будзе, і Беларусь будзе сярод еўрапейскіх краін на сваім месцы, якій і належыць быць. Я не сумняваюся ў гэтым. Дякую, Мячеслав Іванович. Нагадаю, студыі у нас быў генеральны сакратар Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Мячеслав Іванович Грыб, і я сёння быў у якасці журналіста. Дзякуй, да новых сустрэч. Падпісвайцеся на наш тэлеграм-канал, а таксама глядзіце БСП News на нашым YouTube-канале.